Хвала Христу! Сегодня хочу поразважать с вами про такую дивную традицию, которую имел израильский народ. И в Евангелии мы несколько разов про это почуем. Коли габрэи страсали с своих сандалов пыл. Коли яны вярталіся з тэрыторыі язычнікаў альбо з Самарыі, яны здымалі сандалы свае і даслоўна траслі гэты пыл. І гэта толькі адзін прыклад таго вялікага выхавання, которое рабіў Гасподзь у адносінах да выбранага свайго народа. Пра што ідзе размова? Габрэі, яны усе іншыя культуры і рэлігіі у ўсіх сваіх суседзяў яны ўспрымалі варожа. Таму што гэта былі язычнікі, яны пакланяліся многім іншым багам, і Бог габрэяў так выхоўваў, каб яны дыстансаваліся ад вось гэтых паганскіх народаў. Габрэі не павінны былі з імі садзіцца за стол, не павінны былі падаваць рукі, яны не маглі маліцца разам. Да, былі тыя, которые былі сімпатыкамі этой веры ў адзінага Бога, так званыя празеліты. Мы чуем, як яны шукаюць Хрыста ў Евангеліі. І габрэі, так і быць, дазволілі ім у святыні маліцца, але ў асобным месцы. І там нават, дзе іх бралі ў акупацыю, у рабства, дзе вымушаны яны былі жыць сярод язычнікаў, грэкаў ці рымлянаў, як правіла, яны заўсёды сяліліся сваімі кучкамі. Яны абсалютна не атаясамліваліся з іншымі культурамі. Яны не ўліваліся ў іншыя культуры. Яны заўсёды былі сваімі групкамі. І за гэта іх заўсёды іншыя таксама не любілі, таму што габрэі в этом плане не былі падобныя ні да кого. І вось гэты момант, што яны страсаюць пыл, гэта толькі сімвалічны момант, который паказвае гэтае вялікае выхаванне, которое рабіў Бог. Чаму Бог гэта ўсё рабіў? Чаму ён так хацеў выняткава выхаваць свой народ? Таму што той зачын, который даваў Бог, вот эта праведнасць, там вера у адзінага Бога, пакланенне толькі адзінаму Богу, трэба было, каб гэтае зярно вырасла. Нельга было, каб яно вот так распаўзлося, расплылося сярод іншых рэлігій, вераў, традыцый і так далей. Бог хацеў захаваць тое, што ён сам насадзіў. А для гэта трэба было іх выхоўваць як у інкубатары. Габрэі, так падазраю, так бы сказаў, яны вось гэты момант выхавання Божага, яны ў прынцыпе ўспрынялі яго больш у кантэксце такім вось нацыянальным, што яны выняткавая нацыя. А ішла размова не пра нацыянальнае пытанне, а пра тое, што вось гэты зачын Божы трэба было выхаваць. І габрэі, мы гэта ведаем з гісторыі, там, дзе насяліліся, яны заўсёды былі разам усе. Это было у Вялікім княстве літоўскім, у Рэчы Паспалітай, у Амерыкі цэлыя кварталы, у Рыме ў старажытным. Яны заўсёды жылі сваімі групамі і кучкамі. За гэта іх не любілі. Я калі быў у Рыме, ёсць такая адна імператарская брама вялікая, і там ёсць барэльеф, не ведаю, як правільна это назваць, ён паказвае, як габрэяў выганяюць, таму што яны вось гэтай такой выняткавасцю, яны дасталі рымлянаў. І іх не сцярпелі ўжо, іх гоняць вон. То есть яны ўжо не хацелі рымляне жыць разам з габрэямі, таму што іх страшна это раздражняла. Вось это замкнутасць такая габрэяў. Але ў гэтым ёсць вялікая логіка Божая. І я хацеў бы на яе звярнуць увагу. Таму што калі мы такія немоцныя духоўна, калі мы не так цесна звязаныя з Богам нашым адзіным, то пры сутыкненні з грэшнымі людзьмі, з бязбожнікамі, з іншымі рэлігіямі мы проста расплываемся. З іншымі філасофіямі, з іншымі поглядамі на жыццё мы проста расплываемся. Таму што мы самі ў сабе не акрэплі, не нясём нешта Божае. І таму гэты момант выхавання габрэяў, ён
в духоўным плане ён все-таки мае вялікае значэнне. Бог не просто так гэта ўсё рабіў. Першы псальм, псальмы дзеляцца, яны розныя. Ёсць псальмы просьбы, там, праслаўлення, пакланення, там, малітва як абарону супраць ворагаў. А ёсць псальмы, которые яны вучаць. Таму што псальмы – это кніга мудрасці. І першы псальм, некаторыя кажуць, што это ўвогуле як уводзіны да ўсёй кнігі псальмоў. І ён гаворыць пра што? Благаслаўлёны той чалавек, который не садится за стол с грешниками, который не ідзе, каб параіцца з там, неправедными людьми. Святое Писание кажа, што блаженство, шчасце, вот этот перыяд благословленный, он пачынаецца тады, калі ты ўсё-таки з такими людьми абмяжуеш свой контакт. Калі ты ніякай розніцы не ўбачыш, да, і для цябе это ўсё адно будзе, што сядзець вот з веруючымі і няверуючымі і мірскімі. Некалі мае такія знаёмыя з турэмнага служэння, пяцідзясятнікі, мне вельмі падабалася гэтае слово, так навучыўся, што людзі мірскія, такі мой адзін знаёмы з калоніі называў это халдэі. Это народы вот з Вавілонам звязаныя, з Навуходоносором. Да. І калі мы не бачым розніцы, і для нас это ўсё адно, но это нешта нядобрае. Таму што гэты мір будзе паглынаць чалавека веруючага адназначна. І таму першы псальм, як уводзіны, ён гаворыць, што блажэнства, вось этот перыяд, это дарога благаслаўлення Божага, пачынаецца не з таго, што ты запаведзі выконваеш, і не з таго, што ты бязгрэшна ўрэшце пачынаеш жыць. А гэты шлях блажэнства, ён пачынаецца з таго, што ты аддзяляешся і не сядаеш з гэтымі людзьмі, не ідзеш раіцца іх, бязбожных людзей. Другі момант, таксама ж на эту тэму, які мяне недаўна зусім уразіў, і ён мяне натхніў пачаць гэтыя разважанні, это керыгматычная пропаведь Петра у моманце сыходу Святога Духа Пяцідзясятніцы. І апостол Пётр, тады Дух Святы так моцна праявіў сваё дзеянне, што людзі, слухаючы вось гэтую першую пропаведь Петра, яны, іхнае сэрца каецца. Там Біблія даслоўна будзе казаць, што яны, там проста іх боль працінала іхнае сэрца. Яны зразумелі, што Хрыста ўкрыжавалі, што это была памылка, Месію забілі. Іх працінае боль гэтае сэрца, і яны пачынаюць пытацца, што нам рабіць. І Пётр адказвае, і гэта важныя 3 элементы. Ён кажа: пакайцеся, хрысціцеся ў імя Езуса Хрыста, гэта значыць акуніцеся ў асобу Хрыста, і ў дары атрымаеце Духа Святога. Дух Святы – это як вынік пакаяння і таго, што мы акунаемся ў Хрыста. І ў выніку Бог нам дае Святога Духа. Я заўсёды звяртаў увагу на гэтыя 3 крокі, для мяне не проста як праграмныя на ўсё хрысціянскае жыццё. Гэтыя 3 крокі, яны заўсёды актуальныя. Пакаянне, акунуцца ў Хрыста і прымаць Святога Духа як дар. Дар ад Бога Айца. Я заўсёды звяртаў увагу на гэтыя 3 крокі. І толькі недаўна я зразумеў, што я прапусціў 4-ы крок. Таму што далей там апостол Пётр будзе казаць: ратуйцеся ад гэтага бязбожнага пакалення. Вось без гэтага 4-га кроку першыя 3, магчыма, не шмат што дадуць. Калі мы не навучымся аддзяляцца і такім чынам не будзем уваходзіць на гэты шлях блажэнства, пра які кажа нам першы псальм. І я зразумеў, што это нешта важнае. Я зразумеў, што это нешта важнае. Такі фундаментальны момант у нашым жыцці. Што габрэі такімі сталіся не пра свой нацыяналізм. Магчыма, яны не да канца зразумелі, чаму іх так Бог выхоўваў. Але ў гэтым была вялікая педагогіка Божая, што трэба не варожа ставіцца да гэтага міра. Не варожа ставіцца, не трэба варожа ставіцца да людзей, которые не думаюць так, як ты. Але калі ты не будзеш угрунтаваны
у адносінах з Богам, а ў большасці, будзьма шчырыя, мы не ўгрунтаваныя, то гэты мір, ён нас праглыне, засасе. І менавіта таму Бог, каб захаваць сваё зерне, ён наказвае, каб мы ўмелі аддзяляцца ад гэтага міра, ад людзей неправедных. Я некалі пачуў такую фразу, у кнізе ў адной прачытаў аднаго такога, вядомага манаха, который напісаў: «Я заўсёды лічыў, што я соль зямлі, што я Богом памазаны на радыкальнае жыццё. І як жа я быў здзіўлены, што для гэтага міра я аказаўся занадта салодкім». Мяне это некалі, я яшчэ толькі ішоў тады ў манастыр, у кляштар, мяне гэтыя словы вельмі ўразілі. Я думаю, што ніхто з нас не пахвастаецца тым, што мы сапраўды соль для гэтага міра, што мы настолькі з Господам, што гэты мір мяне не засасе. Думаю, мала хто з нас так пахвастаецца такой упэўненасцю. А калі такой упэўненасці няма, гэта значыць, трэба ушкі на макушкі і асцярожным быць з гэтым мірам, з халдэямі, асцярожным быць, не садзіцца за стол з неправеднікамі.